Да обеда быў восьмы том, якім зачытвалось, як улады звяртались да літоўскага боку, да каралевства Швецыі, да каралевства Даніі. Там на пяці старонках, мабыць, пытанняў 20, што яны павінны зрабіць, каго апытаць, каго знайсці, высветліць, якая маёмасць ёсць у Комліка ў Літве, ці ёсць у прафсаюза. А што датычыцца Швецыі, ну, што я говорю на беларускам, што датычыцца Швецыі ці Даніі, то хочу скажу, то там зусім, щоб знайшлі гэтых сяброў прафсаюза, щоб іх дапыталі. І калі яшчэ будуць пытанні, то наш бок павінен яшчэ даць пытанні. Ну, я запытаў: «А вы гэта добра, а які адказ зрабіла Шведскае каралевства і дацкае?» Мне гаворыць суддзя: «В якім томе?» Я говорю: «Восьмым». Такіх там дакументаў няма, такіх і наогул няма, не існуе гэтага адказу. Таму што то, што там прапісана, гэта ну, вмешательство внутренней справы прафсаюза, што не даст, ну, гэта ў Европе это зусім, нават відавочна іх шакіраваў такі падыход улад Беларусі, што гэта можа ў Европе, в дэмакратычнай краіне зрабіць тое, што можна рабіць в Беларусі. Нельга рабіць там такога. Вось, потым зачитывалась цэлая, вось зараз 11 том, ці меюць нашы родзічы блізкія нейкія там рахункі ў банках. Былі запыты ва ўсе банкі беларускія, на ўсе дэпазітарыі, ну, нічога не атрымалі. Ну, прачыталі, што цешча грошы купляла, даляры. І гэта працягвалася даволі шмат, мабыць, гадоў 10. Я, дзякуючы гэтай справе, хоць ускрыў цешчыны заначкі, думаю, адкуль яе грошы на будаўніцтва гэтай дачы. Калі нешта збіраемся, там паговорым, мне ёсць грошы, она дае грошы. Я скажу, што там на 16 тысяч памяняла, але ж у далярах гэта розныя, это ж 11 год быў. Та я думаю, там що тысяч 10-12 менавіта даляраў яна мела з гэтай. Но, як яна сказала же, я умею круціцца. Да, яна можа нешта прадаць, нешта з пенсіі сэканоміць. Дзякуй Богу гэтай цешчы, ж, дай Бог здароўя. І што датычыцца такога, як у Ігора Комліка было, гавораць, што сказалі пра цешчу, що 40-го года і место, дзе Віцебскае нараджэння, а яна зусім радзілася ў Магілёве. І год другі. То есть подменили цешчу, подменили Комліку. І що датычыцца там, що маецца на ўвазе, якія механізмы, у Комліка аказаўся МАЗ. Я тады пытаў: «Распавядзі, що за МАЗ?» А МАЗ — гэта прицеп «Зубронак», МАЗ. І вось следчыя пішуць, що гэта МАЗ, а больш нічога не пішуць. І вось такім чынам гэта справа і расследавалась. Вось можна зрабіць вынік, што вось гэты прафесіяналізм, які сёння хочуць распавесці справу прафсаюзаў, нешта такое грандыознае, як людзі парушалі і нешта кралі. Няма гэтага нічога.